сябры і паважаныя журы. Вас вітае сям'я Булаевых. Сям'я. Сям'я, дзе шануюць карані. І дзе ніколі не сядзяць на месцы. Мы доўга думалі, як вам пра нас расказаць. І вырашылі, што можна гадзінамі прыгожа гаварыць, але лепш адзін раз усё ўбачыць. Наша гісторыя, наша любоў і наша жыццё на экране. Як вы ўбачылі, наша жыццё – гэта спорт, рух і пастаяннае развіццё. Но нягледзячы на гэты шалёны рытм, галоўным для нас застаецца адно. Быць разам. Мы хочам падзяліцца з вамі не толькі сваёй энергіяй, але і цяплом нашага дому. Прыміце ад нас гэтыя пачастункі. У нашай сям'і ёсць традыцыя. На кожную значную падзею, будь то дзень нараджэння ці першы званок, мы ўсёй сям'ёй выпякаем медавік, рэцэпт якога мне дастаўся ад маёй матулі. Сёння асаблівы дзень. Мы прадстаўляем сваю сям'ю ў конкурсе «Сям'я года». Таму да прыгатавання падышлі яшчэ больш адказна. Мы рабілі цеста з хатніх яек і мёду, з любоўю гатавалі крэм і потым з радасцю яго ўпрыгожвалі. Кожны кавалачак гэтага пачастунка зроблены з любоўю, цяплом і па сямейных традыцыях. Частуйцеся і напаўняйцеся цяплом нашага дому. Сям'я Булаевых – адзінае цэлае.